Я сидел в горках колонии, это Могилевская область. Зусім побач ад расійскай мяжы, там 14 кіламетраў ад расійскай мяжы та колонія. Праз всю Беларусь з усходу на захад я проехаў з завязанымі вачыма. Ну і тут, натуральна, пакуль што я яшчэ не магу прыйсці ў сябе, таму што это вялікі эмацыйны такі удар для мяне. За гэты час я паспеў толькі пагаварыць з маёй жонкаю. Я, вядома, вельмі рады тое, што я на свабодзе. Я разумею, што для таго, каб мы апынуліся на свабодзе, трэба было зрабіць вялікую працу. І мы выйшлі на свабоду, дзякуючы намаганням многіх тысяч людзей, і ў першую чаргу амерыканскіх дыпламатаў, амерыканскіх урадаўцаў, якія прыклалі намаганні для того, што мы выйшлі на свабоду. Но вот пакуль што сітуацыя такая. Выбор быў застацца, улічваючы, што ў меня сроку было 10 гадоў, то можна было, так сказать, і застацца. Но в той сітуацыі тут як бы выбора вялікага не было. Ці заставацца ў турме, ці быць вот такім чынам вывезеным з завязанымі вачыма за Беларусь. Вытрымкі, аптымізма і актыўнасці, не пускаць рукі ніколі, never give up. У нас яшчэ больш за 1000 людзей сядзіць у турмах. І наша задача, і задача нашых амерыканскіх сяброў, таксама і еўрапейскіх краінаў, каб вызвалены былі ўсе рознымі метадамі, з рознымі інструментамі, але каб усе людзі выйшлі і самае галоўнае, каб больш не саджалі ногу. Яке столпу віддав? До слупа.